школьницы дорогие, шановные, разумные, цікавые, пригожие, классные, цудоўныя, выдатные, неверагодные, непаўторныя, чароўныя, уражальныя, шыкоўныя, карацей, самые лепшие сябры, самые объективные гледачы, самые музычные меламаны. Прачнуліся, страпянуліся, а ранішнюю зарадачку зрабілі, кашы падсілкаваліся, ад кавы ці гарбаты задавальненне атрымалі. І зараз, хай зайздросцяць тыя, хто не з намі. Нас чакае незабыўнае музычнае шоу з удзелам найлепшых беларускіх артыстаў, якія ўжо гатовыя парадаваць нас найлепшымі нумарамі. У эфіры нацыянальны хіт-парад 100 песень для Беларусі. Я, Ольга Сацюк, раю вам зрабіць гук тэлепрыёмнікаў грамчэй, таму што мы пачынаем. Як заўсёды, на самым пачатку з абвяшчэння тых, каму згодныя з вашымі аўтарытэтнымі меркаваннямі трэба пакаваць рэчы і да выйсця накіроўвацца. Нехта рэчы пакуе, а я тым часам збіраюся з думкамі, сіламі, воляй, заклікаю на дапамогу рашучасць і называю імёны тых, хто па выніках глядацкага галасавання застаецца па-за сённяшняй канцэртнай пляцоўкай. Такім чынам, спадзяюся, усяго толькі на некаторы час мы развітваемся з наступнымі выдатнымі выканаўцамі. Ольга Плотнікова. До сустрэчы. Алена Грышанова. Яшчэ пачуемся. Афанасьева, усяго самага найлепшага. Пасвіла дзеўка, валы на дуброве, валы пагубіла. Александр Сухараў, да пабачэння. Бітай дарозе, так белай берозе. Ауса не есть, вады не плей. Дмітрый, Карась і Марыда. Перамога ўжо на гарызонце. Віно да віно, зеляно. Вось такія вынікі. Дарэчы, у вашай уладзе вярнуць у строй тых, хто зусім выпадкова вылецеў з абоймы. У нашай афіцыйнай групе ВКонтакце пакідайце свае прапановы і просьбы. Мы іх разгледзім, абмеркуем, прагаласуем і зноў абмяркуем. Паспрачаемся, пасварымся, памірымся, разгледзім, абмяркуем, прагаласуем і пастараемся выканаць усе вашы пажаданні. Дарэчы, якраз цяпер я з задавальненнем саступаю месца тым, хто рвецца ў музычны бой, хто жадае стаць сваім у кампаніі сапраўдных прыхільнікаў апрацаванай 21 стагоддзем аўтэнтыкі, хто ўрэшце рэшт славы прагне. А чаму б і не? Цалкам зразумелае і пахвальнае жаданне. Такім чынам глядзіце, слухайце і, галоўнае, галасуйце. Мела даліна, шумеў цёмны гай, прыхожу дзяўчыну казак пакахаў. Шумела даліна, шумеў цёмны гай, прыхожу дзяўчыну казак пакахаў. Дзяўчына, галубка, ты будзеш мая, як месяц на небе, як ясна зара. Дзяўчына, галубка, ты будзеш мая, як месяц на небе, як ясна зара. Ай-яй-яй.
саколюко, любіш мяне, у матері серця дастань для мяне. 2 дні, 2 ночі казак сумаваў, на 3-ю ночку ён серця дастаў. 2 дні, 2 ночі казак сумаваў, на 3-ю ночку ён серця дастаў. Дзяўчыны на парозе стаў, дзяўчына галубка, я сердца дастаў. Прыйшоў да дзяўчыны на парозе стаў, дзяўчына галубка, я сердца дастаў. Казача, саколю, што ж ты нарабіў? Я пашуткавала, ты мацер забіў. Казача, саколю, што ж ты нарабіў? Я пашуткавала, ты мацер забіў. Ходила Машечка, ой, по садочку, проколола ножашку на вишнёчку, проколола ножашку на вишнёчку. Валить, валить ножачка, ой, да не больно. Любил хлопец дзяўчыначку, да нядолго. Любил хлопец дзяўчыначку, да нядолго. Парнишачку, ой, у солдаты забылася дзяўчыначка попытать. Ой, забылася дзяўчыначка попытать. Забылася дзяўчыначка, ой, попытать. Ой, ти мне замуж идти гулять. Ой, ти мне замуж идти гулять. Дзяўчыначка, ой, я гуляла, тапчы, тапчы, чаравічкі, як топтала. Тапчы, тапчы, чаравічкі, як топтала. Тапчы, тапчы, чаравічкі, ой, як топтала. Не кажи ты хлопцам правду, як казала. Дай не кажи ты хлопцам правду, як казала.
правду, ой, я казала. Не стяли ты постель белую, як ты слала. Не стяли ты постель белую, як ты слала. Я на твою постель белую, ой, перекинуть. Я на тебя любить буду, дай покинуть. Ой, я на тебя любить буду, дай покинуть.
Ну, а цяпер, уласна, пра тое, дзеля чаго мы ўсе тут сёння сабраліся. Задавальненнем абвяшчаю тых, чые насычаны энергіяй, харызмай, прыязнасцю, упэўненасцю стрэлы на бягучым тыдні трапілі ў самы яблычак у вашы вялікія трапяткія гарачыя сэрцы. Такім чынам, ваша цудоўная дзясятка. Першае месца. А тое, што з канца, дык гэта нічога. Нічога страшнага, і не страшна, і не дзіўна, і не сенсацыйна. Звыкла так, што нават сумна. Але, як ёсць, 10-я прыступка, і яе займае гурт «Аура». Ну так, 10-я, не першая, але галоўная ў абойме. Месца. Заняць яго я запрашаю цябе, Віталь Пракаповіч. Мне здаецца, уладкавацца камфортна на гэтай прыступцы уладальніку медалёў і гарачай народнай прыхільнасці. Ой, як няпроста. Сябры,
вы ж не дапусціце, каб ваш фаварыт адчуваў сябе няёмка, ніякавата і сарамліва. Тады адданы за яго небывалай колькасцю галасоў зраніце хлопцу прыемна. Я перейду річку, свети місяченьку, я перейду річку, до дівчини на всю ничку. Свети місяченьку, я перейду річку, до дівчини на всю ничку. Я річку перейду, чобіт не замочу, щоб люди не знали та й не говорили, до котрої я ходжу. Щоб люди не знали та й не говорили, до котрої я ходжу. Зайшов до мілеї, вечеря сядаю, а моя милая та й чорна бривая вечеряти не схотіла. А моя милая та й чорна бривая вечеряти не схотіла. Чи ти захворіла, чи набила мати, що ти не виходиш в зелений садочок, червоною руту рвати? Що ти не виходиш в зелений садочок, червоною руту рвати? Ти не заболіла, ні набила мати, зустрічай з рушниками, приїду сватами, у неділю я раненько. Зустрічай з рушниками, приїду сватами, у неділю я раненько. Свети місяченько, показуй стеженьку, везу собі жінку, везу собі жінку, до матулі у хатинку. Везу собі жінку, везу собі жінку, до матулі у хатинку. Везу жінку, везу жінку, везу жінку. Везу жінку, везу жінку, везу жінку. На 8-й прыступцы на гэтым тыдні аказваецца Вольга Змуршчык. І гэта, скажу я вам, крок назад. Непарадак. Далей вышэй і ўвесь час вышэй. Мара і мэта нашых галасістых хіт-парадных байцоў. Калі на гэтым тыдні нешта пайшло не так, пасля сённяшняга выступлення усмешка Вольгі Змуршчык абавязкова зменіць яе становішча ў турнірнай табліцы. Натуральна, у лепшы бок. Вольга Змуршчык, 8-е. Ты, казача, ходи, меня верно люби, сердце мое, як до тебе ходите, тебе верно любите, в тебе батька лихий, ты недобрый таки, сердце мое, батька дома не вае, на веселе гуляет.
а я собакам загаджу, кусок хлеба положу. А ты, сердце, ходи, меня верно люби, сердце мое, як до тебе ходите, тебе верно любите. У тебя кошки лихие, да недобрые такие, сердце мое, сердце мое. А я кошкам загаджу, кусок сала положу. А ты, сердце, ходи, меня верно люби, сердце мое. На 7-м месцы па дзіўных выніках чарговага галасавання оказывается Валентина Альшанская. Неверагодна, але факт. У параўнанні з мінулым тыднем Валентина, якая знаходзілася ў зайздросным спісе лепшых з лепшых, перамясцілася адразу на некалькі пазіцый униз. Хоць ты канферэнцыю арганізоўвай ці круглы стол з мэтай высветліць, як такое магчыма і што рабіць, каб такое больш не паўтарылася. А што, выдатная ідэя. Падумаю над ёй. А ты спявай, спявай, Валентина. Збірай галасы в сваю капілку. Куды ветер веет, туды я хилюсь, что люди говорят, то я не боюсь, что люди говорят, то я не боюсь. Люди поговорят, да полягут спать, а я молоденька, с миленьким гулять. А я молоденька, с миленьким гулять. Прогуляла ночку, прогуляла две, а на третью ночку пришла на заре. А на третью ночку пришла на заре. Любовь не забава, кровь не вода, любила милого, а теперь беда. Любила милого, а теперь беда. Любила милого, у войска поехал, я себе другую, лепшую знайшов. Я себе другую, лепшую знайшов. Ой, каго вы зараз убачыце? Ды не проста убачыце, а абяцаю і задавальненнем атрымаеце. Вясёлы, актыўны, гарэзлівы Віталь Карпанаў і яго ўсенародна любімае птушынае царства гурт «Дразды». Са спіса дабаўленых у спіс асноўных. Ну, Віталь, ну, Дразды, малайцы. Што тут яшчэ скажаш? Хаця як што? Прыхільнікі, а вы проста супер. Гурт «Дразды» 6. І, дарэчы, зараз ваш выхад. За туманом нічога не видно, за туманом нічога не видно. Толькі видно
на тыдні згуртаваная дружына прыхільнікаў чароўнай Наталі Камісаравай. Больш за тое, градус актыўнасці ў параўнанні з папярэднім этапам крыху павысіўся. Наталя, дзякуючы вам, даражэнькія камісараманы, свае пазіцыі умацавала і поўнай рашучасці выказаць вам словы ўдзячнасці выходзіць на нашу імпразаваную сцэну. Наталя Камісарова, 5. Зелене листє, білі каштани. О, як же сумно, як вечір стане. О, як же ж сумно, о, як же ж нудно. О, як же ж сумно, о, як же ж нудно. О, як же ж сумно, о, як же ж нудно. Любила хлопця, забуть і трудно. О, як же ж сумно, о, як же ж нудно. Любила хлопця, забуть і трудно. Любила хлопця півтора року, поки не знали вороги збоку. Любила хлопця півтора року, поки не знали вороги збоку. А як знали, розшобітали, а як знали, розшобітали, а як знали, розшобітали. Дай Бог вони, щоб щастя не мали, а як знали, розшобітали. Дай Бог вони, щоб щастя не мали. Добрі сусіди, пійте, гуляйте, добрі сусіди, пійте, гуляйте, добрі сусіди, пійте, гуляйте. Хто ходив в пари, не розлучайте. Здымаемся на наступную прыступку. І зараз на сцэну запрашаецца неразлучная хіт-парадная тройца. Не вершы дэкламаваць, хаця, думаю, гэта ў іх нядрэнна атрымалася. І ўсё ж асы яны ў спевах, танцах і магчымасці не адпачываць, як мне цяпер ужо здаецца, гадамі. Оксана Вечар, Кирилл Ермаков, Максим Осипов. Ваш выход! Спявайте, танцуйте, прихлопвайте, притупвайте и помните, на гэтым тыдні вы 4-е. Спалося, молоді, не драмалася, приснилася молоді, милая рука, приснилася молоді, милая рука, проснулася молода, милая няма, проснулася молода, милая няма.
шиплю, милая, только не тебе. Шиплю, шиплю, милая, только не тебе. Есть у меня нелюбая лепша за тебе. Есть у меня нелюбая лепша за тебе. Не спалося молоді, не драмалася. Не спалося молоді, не драмалася. Трэцяе месца і, адпаведна, бронзавы медаль. І атрымліваюць іх музыканты, якія за кароткі тэрмін здолелі ўзяць у палон вялізную армію хіт-парадных заўзятараў. Але адна справа ў палон узяць і зусім іншая ў палоне утрымаць. У гэтых атрымалася і першае, і другое. Як, спытаецеся вы? Ды дзякуючы вам жа. Яны спяваюць, вы слухаеце, галасуеце і ў палон трапляеце. І палон гэты зусім не жудасны, а прыемны ва ўсіх адносінах. Фолклор, трэцяе. Свете хлопец даволі малады. Любіў ён дзяўчыноньку ды сырам пірагі. Ой, ці чулі вы? Любіў ён дзяўчыноньку ды сырам пірагі. Ой, ці чулі вы? Любіў ён дзяўчыноньку ды сырам пірагі. Веселі, як завжди, цалує хлопця дзевка, а ён їсть пірагі. Ой, ці чулі вы? Цалує хлопця дзевка, а ён їсть пірагі. Трапілось няшчасце, напалі ворагі, забралі дзяўчыноньку ды сырам пірагі. Ой, ці чулі вы? Забрали дзяўчыноньку ды сырам пірагі. Ой, ці чулі вы? Забрали дзяўчыноньку ды сырам пірагі. Ой, ці чулі вы? Забрали дзяўчыноньку ды сырам пірагі. А то былі мысліўцы, ніякі ворагі, забрали дзяўчыноньку ды сырам пірагі. Ой, ці чулі вы? Забрали дзяўчыноньку ды сырам пірагі. Той хлопец памятаўся, ты крыкнуў, што цалы. Вы дзеўку забірайце, аддайце пірагі. Ой, ці чулі вы? Дзеўку забірайце.
мяняйте любовь на пироги. Ой, ці чули вы, ніколи не мяняйте любовь на пироги. Ой, ці чули вы, ніколи не мяняйте любовь на пироги. Другое месца, і яго займае я. Сябры, дзякуй вам вялікі за тое, што вы не стамляецеся галасаваць за мяне і за маю песню. Самыя добрыя словы адрасуе вам таксама славутая горліца, якая лебяду поле, і поле, і вось да серабра дапалолася. Другія мы. Вось яна, самая жаданая прыступка. Першая. Пад бурныя апладысменты, якія пераходзяць у авацыя, чарговыя залатыя медалі ўручаюцца Лесі Кодыш і Славе Нагорнаму. Віншуем! Замуж за мяне. Я приеду со сватами завтра до тебе. Зашло солнце за оконца, за темный лесок. Приди, приди, каханечку ко мне на часок. Зашло солнце за оконца, за темный лесок. Приди, приди, каханечку ко мне на часок. Зашло солнце за оконца, за темный лесок. Приди, приди, каханечку ко мне на часок.
дзяўчынанька, таму казаку. Ёсць у мяне ўжо каханы, верная яму. Зайшло сонца за ваконца, за зялёны сад, а ў тым садзе размаўлялі дзеўка і газа. Зайшло сонца за ваконца, за цёмны лясок, прыйдзі, прыйдзі, каханечку, ка мне на часок. Зайшло сонца за ваконца, за цёмны лясок, прыйдзі, прыйдзі, каханечку, ка мне на часок. Зайшло сонца за ваконца, за цёмны лясок, прыйдзі, прыйдзі, каханечку, ка мне на часок. Зайшло сонца за ваконца, за цёмны лясок, прыйдзі, прыйдзі, каханечку, ка мне на часок. Зайшло сонце за ваконца, прийди, прийди, каханечку. Зайшло сонце за ваконца, прийди, прийди, каханечку, ка мне на часок. Зайшло сонце за ваконца, за темный лясок, прийди, прийди, каханечку, ка мне на часок. Зайшло сонце за ваконца, за темный лясок, прийди, прийди, каханечку, ка мне на часок. Нагадаю, падтрымаць удзельнікаў хіт-парада можна і трэба на сайце www.беларусь.бай. Спасылка на галасаванне ёсць у групе «Нацыянальны хіт-парад» УКонтакце. Галасуйце, прапануйце, змагайцеся за сваіх. У нас на сёння ўсё, а для вас усё толькі пачынаецца. Убачымся праз тыдзень.